Прывітанне, мои маленькие сябры. Меня зовут Инна, а это мой сябручок. Его зовут Дина. Познакомьтесь. Прывітанне. Мы с Дина будем вучыць вас прыгожа размаўляць. І ведаеце, з чаго мы пачнем? Мы пачнем з вясёлай і важнай зарадкі для язычка. Вы робіце зарадку для ўсяго цела? Напэўна, вы ведаеце, што зарадка патрэбная для ручак, для ножак, а вось для язычка таксама патрэбная зарадка. Але для зарадкі нам абавязкова спатрэбіцца люстэрка і сурвэткі. Возьмите, калі ласка, гэта будзе для Дина, а гэта для мяне. Скажи, калі ласка, Дина, у тебе ёсць язычок? Ёсць. У Дина ёсць язычок, і ён яго цудоўна паказвае. Але ў Дина ёсць не толькі язычок, у яго яшчэ ёсць галава, тулава, ножкі, лапкі і нават хвост, таму што ён дыназаўр. А ў нас з вамі хвосціка няма, але ёсць вельмі важныя часткі цела. На першым месцы у нас галава. На галаве у нас ёсць розныя важныя органы. Гэта вушы, каб слухаць, вочы, каб бачыць, нос, каб усё нюхаць, і рот, каб гаварыць, есці, смяяцца. У нас яшчэ ёсць рукі. Гэта таксама вельмі важныя органы. Рукі патрэбныя, каб мы маглі браць, напрыклад, нейкія рэчы, альбо маляваць, альбо піць з кубачка. Всё, што хочаш. І яшчэ, канешне, ёсць ножкі. І ножкі таксама нам вельмі дапамагаюць, таму што мы скачам, мы бегаем, мы танчым з дапамогаю ножак. Гэта вельмі важна. Але ведаеце, у нас на галаве, у роціку, ёсць таксама вельмі важны орган. Гэта язык. І ён нам вельмі патрэбны, каб есці, піць і гаварыць. Вось мы гаварылі, што мы трэніруем свае ручкі і ножкі. Дина, ты трэніруеш свае ручкі і ножкі раніцай? Раскажы, калі ласка. Абавязкова са спецыяльнай дзіна-гімнастыкі я пачынаю кожны свой дзень. Ты малайчына, Дина. Проста малайчына. Скажы, калі ласка, а язычок ты свой трэніруеш, каб ён дапамагаў табе есць, піць, гаварыць, смяяцца? Не трэніруеш. А вельмі патрэбна трэніраваць. І вось сёння мы з табою і разам з вамі, дзеткі, будзем вучыцца рабіць такую гімнастыку для язычка. Нам трэба глядзецца толькі абавязкова ў люстэрачка. Паглядзіце, як Дина умее высоўваць свой язычок далёка. І мы таксама давайце паспрабуем. Вось так. Бачыце, і Дина таксама цудоўна это робіць. Але мы яшчэ дапаможам вам рабіць гімнастыку для языка разам з вясёлым вершыкам. Давайце рабіць вершык, паўтараць за мною ўсе рухі і абавязкова глядзецца ў люстэрка, таму што мы мусім бачыць, як варушыцца ваш язычок. Увага! Пачынаем! Раз, два, тры, чатыры, пяць, язычок пайшоў гуляць. Ён на сонца паглядзеў. І скакаць ён захацеў. Аблізаўся, як каток. Пакачаўся з боку ў бок. Затрымаўся роўна. Стой! А цяпер хутчэй дамой. І абавязкова сурвэтачкай. Нам трэба выцерціся. Вось так, каб у нас вусны не былі вільготныя і не забалела там нішто. Дина, ты таксама, калі ласка. Давай мы з табою сурвэткай вытрым твой язычок і твае вусны. Вось, малайчынка. Вось як ты цудоўна нам гаворыш. Дина, я цябе вельмі хачу пахваліць. У цябе класна ўсё атрымлівалася. Я думаю, што у вас, дзеці, таксама ўсё атрымалася проста цудоўна. Давайте мы не будем забывацца рабіць гімнастыку для языка кожны дзень, таму што гэта вельмі важна, каб ваш язычок хутка варушыўся і вам дапамагаў размаўляць лепей. А на сёння мы можам развітацца. Усяго добрага. Пакуль-пакуль. Да хуткай сустрэчы. Развітайся, Дина. Да пабачэння.